Евангелле паводле Яна. Езус сказаў Тамашу: «Я дарога і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз мяне. Калі вы ведаеце мяне, то будзеце ведаць і Айца майго, і адгэтуль ужо яго ведаеце і бачылі». Філіп кажа яму: «Пане, пакажы нам Айца і хопіць нам». Адказаў яму Езус: «Філіпе, столькі часу я з вамі, а ты не ведаеш мяне? Хто бачыў мяне, бачыў Айца. Дык чаму ты кажаш: пакажы нам Айца? Ты не верыш, што я ў Айцу і Айцец ува мне? Словы, што я кажу вам, не ад сябе кажу. Айцец, які ува мне, ён чыніць справы. Верце мне, што я ў Айцу і Айцец ува мне, а калі і не, то верце дзеля саміх спраў. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, будзе рабіць справы, якія я раблю, і большыя за іх зробіць, бо я іду да Айца, і тое, аб чым папросіце ў імя маё, я зраблю гэта, каб уславіўся Айцец у Сыне. Калі аб чым папросіце мяне ў імя маё, я зраблю гэта».